Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Жыхароў Віцебску заклікаюць захоўваць спакой. У рэгіёне пачаліся вайсковыя зборы, падчас якіх віцебчукі могуць чуць стрэлы і бачыць перасоўванне вайсковай тэхнікі. На тэрытарыяльныя зборы, што пачаліся сёння, прызвалі вайсковаабавязаных з Віцебску, а таксама Віцебскага і Аршанскага раёнаў. Мэта мерапрыемстваў павысіць навыкі старшыню выканкамаў у фармаванні вайсковых частак, а салдатаў у выкананні задач згодна з адпаведнай вайсковай спецыяльнасцю. Зборы пройдуць да 3 кастрычніка. Беларускую моладзь агітуюць галасаваць за Лукашэнку на выбарах 2025 года. Зрабіць, цытата, «правільны выбар без уплыву эмоцый» у школьнікаў і студэнтаў пераконвалі прапагандысты. Падчас праўладнага мерапрыемства «Беларусь адзіная». Выступ прапагандыстаў падае выданне «Менск навіны». Вам может нравиться, Александр Григорьевич, вам может не нравиться. С точки зрения политики и особенностей экономики это совершенно вторично. Ну, за исключением вашего голоса в избирательную кампанию. Акрамя таго, паводле працаўніка праўладнага тэлеканалу АНТ Ігора Тура, толькі Лукашенко нібыта можа гарантаваць няўдзел беларускай арміі ў вайне ва ўкраіне, а таксама стабільнае развіццё эканомікі, нягледзячы на ўплыў санкцыяў. Пры гэтым Тур не тлумачыў маладзёнам, што менавіта дыктатар сваімі дзеяннямі прывёў Беларусь да эканамічнага, палітычнага і сацыяльнага крызісаў, фактычна аддаўшы тэрыторыю краіны пад кантроль Расіі. Афіцыйны Менск нібыта запрасілі назіраць за выбарамі ў ЗША. Пра гэта ў эфіры прапагандысцкага тэлеканалу «Беларусь-1» заявіў старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка. У размове з прапагандысткай Сергіенка падкрэсліў, што беларускія парламентары удзельнічалі ў назіранні за выбарамі ў парламент Азербайджану і Узбекістану, а таксама назіралі за прэзідэнцкай гонкай у Венесуэле. А днямі Менск нібыта атрымаў адпаведнае запрашэнне ад Злучаных Штатаў Амерыкі, а таксама Малдовы і Грузіі. Беспілотнікі масава атакавалі Расію. Паводле мэра Масквы Сергея Собяніна пад сталіцай збілі мінімум 14 дронаў. Ёсць загінулыя і пацярпелыя. Абломкі дрону упалі ў гарадскіх акругах – Падольску, Люберцах, Дамадзедаве, Каломні і Раменскі. У выніку удару загінула 46-гадовая жанчына, яшчэ 3 асобы атрымалі раненні. Часова прыпынялі працу аэрапорты Унукова, Дамадзедава і Жукоўскі. Агулам, паводле Міністэрства абароны Расіі, краіну атакавалі 144 беспілотнікі. Пад удар трапілі 9 вобласцяў, найбольш пацярпела Бранская. Там збілі 72 летальныя аб'екты. Латвія выказала пратэст праз падзенне на яе тэрыторыі расійскага беспілотніка. Часова паверанага ў справах Расіі выклікалі ў МЗС краіны. Ад часовага паверанага ў справах Расіі запатрабавалі даць вычарпальнае тлумачэнне інцыдэнту, падчас якога беспілотны лятальны апарат незаконна парушыў паветраную прастору Латвіі, а таксама транспартаваў выбуховыя рэчывы. Адзначаецца, што расійскі дыпламат праінфармуе аб інцыдэнце МЗС Расіі. У той жа час Латвія працягвае расследаванне падзення беспілотніка ў Рэзыкмінскім раёне краіны. Паводле Мінабароны Латвіі, расійскі дрон тыпу «Шахет» нёс выбухоўку і заляцеў паветраную прастору з тэрыторыі Беларусі. Цяпер беспілотнік дэзактывавалі, праводзіцца аналіз аб'екта. У Каліфорніі адбылася прэзентацыя Apple, на якой прадставілі лінейку новых айфонаў 16 і 16 Pro. Смартфоны маюць убудаваны штучны інтэлект і больш даўгавечны акумулятар. Распрацоўнікі спадзяюцца, што абноўленыя мадэлі паспрыяюць павелічэнню продажаў кампаніі. Акрамя новых айфонаў на прэзентацыі паказалі і разумныя гадзіннікі Apple Watch серыі 10 і Ultra 2, а таксама абноўленыя навушнікі AirPods Max. Апошнія змогуць выкарыстоўваць у якасці слыхавога апарату асобу з лёгкай ці ўмеркаванай стратай слыху. Старт продажу новых смартфонаў і прыладаў запланавалі на 20 верасня. Праўладную чыноўніцу Інну Голубкову судзяць за хабар. Жанчына займала пасаду намесніцы кіраўніка Талачынскага райвыканкаму, а таксама ўзначальвала праўладны саюз жанчын. Паведамляецца, што Голубкову ўзялі проста ва ўласным кабінеце падчас атрымання 3000 беларускіх рублёў. Цяпер жанчыну судзяць паводле 2 артыкулаў – атрыманне хабару ў буйным памеры і перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Чыноўніцы пагражае да 15 гадоў. Вядома, што Голубкова прыхільніца Лукашэнкі. У 2021 годзе яна брала ўдзел ва ўсебеларускім народным сходзе, а таксама праводзіла дыялогавыя пляцоўкі, дзе ўхваляла палітыку дзейнага рэжыму. У Магілёве ачапілі вуліцу Ленінскую. На відэа, што апублікаваў тэлеграм-канал ЧП Магілёў, бачна, што па перыметры агароджанай тэрыторыі стаяць сілавікі з службовымі сабакамі. Праход закрылі ад аддзялення банку ВТБ да будынку музычнага каледжу. Паводле відавочцаў, акрамя сілавікоў, на месцы працавалі ратаўнікі. Пры гэтым афіцыйнай інфармацыі наконт таго, што адбываецца, пакуль няма.
Больш за 100 асобаў працягваюць тушыць пажар у палескім лясгасе. Там ужо другі дзень гараць альманскія балоты, адзін з самых буйных балотных заказнікаў у Еўропе. Паводле прэс-службы МНС агонь ахапіў 50 гектараў балоцістай мясцовасці. На ліквідацыю згарання сцягнулі 5 лясгасаў, а таксама сілы авіяцыі. Паводле папярэдніх звестак прычынай пажару магло стаць неасцярожнае абыходжанне з агнём. Цяпер у раёне альманскіх балотаў ідзе збор журавінаў. Пажар у заказніку відаць нават з космосу, што пацвярджаюць спадарожнікавыя здымкі НАСА. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.